мяне забіць хочуць. Дапамажы. Давай, гані гашэтку долу. Я Майлз. А гэта гісторыя пра найгоршы дзень у маім жыцці. Яшчэ адзін выпадак. Скізм. Яны выбіралі гопнікаў, адмарозкаў і псіхапатаў і прымушалі іх біцца адно за адным да смерці. Вядома, людзям гэта спадабалася. А потым за справу ўзяўся я. Што, напалохаўся? Вітаем у скізм. Яны прысабачылі мне пісталеты да рук. І скралі маю дзяўчыну. А яшчэ некая псіхапатка хоча мяне забіць. Я не баец, я ўвогуле ніхто. Гэй, шаноўнае ментоўства. Ой, Можаш і не цярпець гвалт, але калі ён блізка, лепей быць гатовым. Калі сусвету гамон, лепей быць гатовым, ну так. Ага. Ты хопіць у мяне страляць! Мне трэба забіць цябе. Кізам сказалі, што яны дамовяцца з паліцыяй. Да яны заб'юць нас абодвух. Не! Я маю план. Ён капец які небяспечны, але можа спрацаваць. Калі ласка, выйдзеце з машыны, я тут... Ага, так, дзякуй, шчыра дзякую, мадам, і прабачце. Ну, а як жа? Я выйграў?